У 6гадовага Вані затрымка маўленчага развіцця. Сёння ён прыйшоў у дзіцячы сад разам з маці. Падчас мерапрыемства «Добрае сэрца» Святлана разам з іншымі бацькамі знаёміцца з тым, як яшчэ можна развіваць асаблівых дзяцей і чым займацца з імі дома. Сегодня очень интересное мероприятие. Я попала. Там мне нравится, что логопеды занимаются с детьми. Очень много полезного. Дома, конечно, мы занимаемся очень много различными пазлами, картинками, сбором, бусины различные. То есть то, что развивает речь и моторику ребенка. Усяго ў спецыяльным дзіцячым садзе нумар 45 больш за 60 выхаванцаў з цяжкасцямі ў навучанні ці інтэлектуальнай недастатковасцю. Але спецыялісты не стамляюцца паўтараць. Калі з дзецьмі займацца, усебакова іх развіваць, вынікі вельмі ўражваюць. Ежедневно мы получаем какую-то методическую помощь, поддержку от наших воспитателей в виде заданий домой, в виде каких-то методических рекомендаций на стендах. Вот. Всегда они нас знакомят с какими-то новинками, дают рекомендации, какие игры применить, какой осуществить индивидуальный подход к ребенку. И сегодняшний день это тоже очень большое подспорье для всех родителей. Падчас мерапрыемства «Добрае сэрца» работнікі дзіцячага садка прадэманстравалі бацькам, што нават з дапамогай самых простых падручных рэчаў можна наладзіць развіваючыя заняткі. У ход ідуць фарбы, каляровая папера, пластылін, гузікі, цацкі з кіндэр-сюрпрызаў і яшчэ шмат чаго. Сегодня наша акция проходит с такой целью, чтобы создать и не только праздничное настроение, но и найти необычное в обычном, но и пообщаться со своими детьми, приобрести практический опыт общения, взаимодействия. Поэтому те игры, которые они здесь увидели, они обычные, но многие не знают, как с ними играть. А здесь наши специалисты расскажут и покажут. Бацькам гэтых хлопчыкаў і дзяўчынак вельмі важна не толькі падрыхтаваць дзяцей да будучых заняткаў у школе, але і навучыцца здымаць з іх эмацыянальнае напружанне, стымуляваць дзяцей да самавыяўлення і веры ў свае магчымасці. Веры ў тое, што калі вельмі пажадаць, усё абавязкова атрымаецца. Алена Ракуцька, Царина Страга, Юрий Титов, телерадиокомпания «Брест».